Я думаю, гэта спланаваная такая кампанія, якую ладзіць у тым ліку Лукашенко, выкарыстоўваючы палітычных вязняў. Я думаю, што гэта не здарма і шмат хто пра гэта выказваўся ўжо. І ў СМі гэта пісалі, што як бы гэта навіна таксама была апублікавана ў гадавіну забойства Рамана Бандарэнкі. То бок гэта таксама не выпадкова, гэта частка такой інфармацыйнай вайны, каб перабіць пэўныя як бы тэзісы, пэўныя наратывы, пра якія кажа грамадзянская супольнасць у выгнанні. Вось, каб усе пабачылі, як усі як бы вядома, што рады, што Марыя жыва, здарова, выглядае адносна добра таго, як можа чалавек выглядаць у зняволенні. Вось, але вядома, ўлада мае свае мэты на гэта. І як бы тое, што выклалі і запіс з ейнай бацькай, відна, што відаць, што ён сидзіць у машыне, невядома, ці хто там ёсць побач. Вельмі складана каментаваць, наколькі чалавек кажа тое, што ён сапраўды жадае сказаць. Я не думаю, што тут свет можа гэта прааналізаваць, хутчэй гэта пасыл неяк да беларускага грамадства і вядома, гэта чарговае дно дна, як кажуць, бо ну, сапраўды вельмі маразматычная сітуацыя, бо любому зняволенаму па як бы правілах паложана проста па ягонаму рэжыму паложаны перадачы, званкі, сустрэчы са сваякамі блізкімі. І тое, што людзі вымушаны звяртацца да Лукашенка з гэтай просьбай, гэта абсурд. І тое, што як бы людзі вымушаны пасля гэтага казаць, што як бы ну, варта напісаць, каб табе гэта дазволілі зрабіць. Але гэта звычайнае права нават зняволенага чалавека пабачыцца са сваякамі. І Пратасевіч як бы казаў нам там у інтэрв'ю, ён люстэрку пэўна яго даў, што ён звяртаўся з такімі прапановамі да сваякоў іншых зняволеных. І пакуль мы не бачылі гэтых спатканняў, мажліва, людзі не пагадзіліся на такія умовы і лічаць усё ж такі, што як бы гэта права і ты не мусіш гэта рабіць. Ну то бок гэта такія маніпуляцыі з боку рэжыму. Ты гэта зрабіў і падрыхтоўка вось да ўсіх гэтых выбараў паказаць, што Лукашенко ён вось такі лаяльны нават да апанентаў рэжыма і можа дазволіць спатканне са сваякамі. Нягледзячы на тое, што паралельна з гэтым людзі знаходзяцца ў рэжыме інкамунікада. Як мы кажам, зараз праваабаронцы спрабуюць увесці тэрмін у больш шырокі такі абіход гвалтоўныя знікненні. Тое, што гэта на момант да таго, як мы пабачылі Марыю Калеснікаву на фота, гэта былі відэо падкрэпленыя, то 8 чалавек знаходзіліся ў гэтым рэжыме. Сама Марыя больш за 1,5 гады не мела ніякай сувязі са знешнім светам. І гэта поўнае нарушэнне правоў чалавека, ейных правоў. І зараз застаецца яшчэ 7 чалавек, якія не маюць ніякай сувязі ні са сваякамі, ні з адвакатам, ні з якім знешнім светам.